Якое бывае мастацтва? Вельмі рознае. І такое, а яшчэ такое. Такое і яшчэ шмат якое. У межах майго невялічкага цыклу усяго не ахапіць і я распавядаю аб выяўленчым мастацтве. Але, напрыклад, не буду закранаць фатаграфію, бо нічога ў ёй не разумею. У цэнтры маёй увагі будзе жывапіс, пра які проста зараз і пачну распавядаць. Бо ён, сабака, таксама бывае розны. На першы погляд усё проста. Жывапіс гэта творы, якія зроблены фарбамі на якой-небудзь паверхні. Калі паверхня стацыянарная, напрыклад, сцяна дома, то гэта манументальны жывапіс. А калі паверхня рухомая, то тады станковы. Станковы гэта ад слова станок. То бок пэўная апора, на якую фіксуецца паверхня, на якой будзем маляваць. Традыцыйна такой апорай для жывапісцаў з'яўляецца мальберт. Але на якім матэрыяле маляваць-то будзем? Старажытныя мастакі часта абіралі драўніну. З асобных дошак можна скалаціць пэўны шчыт рознага памеру. Ён не занадта цяжкі, але дастаткова трывалы, трымае форму, доўга не псуецца, не вельмі дарагі. Выдатны матэрыял. Некаторыя віды жывапісу дагэтуль выкарыстоўваюць драўляную аснову. Вы, напэўна, бачылі такія творы мастацтва, старажытныя ці сучасныя. А што гэта за мастацтва на дрэве, а? Падказка. Гэта амаль выключна партрэты. Прытым яны заўсёды падпісаныя, то бок з імём таго, хто выяўлены. Ёсць ідэі? Пішыце ў каментары. А калі ўжо напісалі, дык я адказваю. Гэта іканапіс. Выявы святых у праваслаўнай традыцыі вельмі часта робяць на драўлянай аснове, нават і зараз. А вось каталіцкая традыцыя ў большай ступені перайшла да жывапісу на палатне. Але чаму так? Таму, што больш лёгкая карціна на палатне, разумееце? Можна зрабіць яе большага памеру, часам проста аграменнай. Вось гэтае палатно з музея Прада 9,5 метраў даўжынёй. Уявіце сабе такую дошку. Яна ж пад сваёй асабістай вагой ламацца будзе. Да таго ж карціну на палатне можна, калі вельмі трэба, у трубачку звярнуць і транспарціраваць з месца на месца. Так, напрыклад, у будысцкіх качавых народаў іконы тханкі увогуле ўяўляюць сабой расфарбаваную тканіну на драўлянай перакладзіне. А больш звыклыя нам палотны нашай еўрапейскай традыцыі нацягваюцца на падрамнік, то бок аснову з дошак. Драўляныя асновы ці палатно зверху пакрываюцца грунтам. Калі вельмі спрошчана, то гэта сумесь мелу і клею. І сумесь гэта рыхтуе паверхню пад карціну, робіць яе роўнай і не дае фарбам так усмоктвацца ў гэтую самую аснову. А па грунце мастак ужо піша фарбамі. І гэтыя фарбы таксама бываюць рознымі. Спачатку пісалі тэмперай, то бок фарбай, асновай якой з'яўляецца курынае яйка. Але ў 15 стагоддзі нідэрландскія мастакі пачалі выкарыстоўваць як аснову фарбы раслінны алей. І так з'явіўся звыклы нам алейны жывапіс. Але ці толькі такія спалучэнні матэрыялаў называюцца жывапіс? Не, усё не так проста. Мяне ў свой час моцна здзівіла, нават уразіла, што вітражы ды мазаіка таксама лічацца формамі жывапісу. То бок, калі аўтар набірае выяву з маленькіх, дробных, разнакаляровых каменьчыкаў, то гэта жывапіс. Мазаікі сталі адной з візітовак мастацтва старажытнага Рыму, а пасля сярэднявечнага мастацтва Італіі, Візантыі і краінаў мусульманскага ўсходу. У Беларусі мазаікі па візантыйскім узоры можна пабачыць у некаторых цэрквах ці наўпрост на сценах будынкаў. Апошнія звычайна адносяцца да савецкіх часоў, і гэтае манументальнае мастацтва асобная і вельмі цікавая старонка ў гісторыі мастацтва нашай краіны. Але мы вяртаемся ў сярэднявечча. Бо калі аўтар змацоўвае кавалкі каляровага шкла, каб атрымалася гіганцкае акно ў гатычным саборы, гэта таксама жывапіс. Мастацтва вітражоў не знікла ў 20 стагоддзі. У ім пасля Другой сусветнай вайны шмат працаваў Марк Шагал. А ў Беларусі дагэтуль дзе-нідзе захаваліся вітражы такіх мастакоў, як, напрыклад, Уладзімір Стальмашонак. Атрымліваецца, што жывапіс можа быць створаны на самай рознай аснове. Але самы папулярны носьбіт для стварэння выяў у нашым з вамі жыцці ў наш час
Гэта папера. І вось тут дзіўнае, калі мастак на паперы малюе, то гэта ўжо не жывапіс. Гэта тады графіка. Калі алоўкам ці тушу напісалі штосьці наўпрост на асобным аркушы, то гэта арыгінальная графіка, малюнак. Адзін вобраз, адзін твор. Унікальны. У адным экземпляры. Напрыклад, знакаміты вітрувіянскі чалавек да Вінчы – гэта малюнак. Арыгінальная графіка. Мой улюбёнейшы твор беларускай арыгінальнай графікі – вось гэтыя хаты Аркадія Астаповіча. Але вернемся да тэмы. Калі аўтар узяў пласціну з якога-небудзь трывалага матэрыяла, выразаў на ёй выяву, пакрыў гэтую пласціну з выявай фарбай і пачаў рабіць адбіткі на лістах паперы, быццам бы штэмпселем, то гэта тыражная графіка. Ну, як ксеракопію зрабіць, але замест капіравальнага апарата, ну там, сканера плюс прынтера, у мастака ёсць матрыца, з якой робяцца копіі. Выразаў мастак матрыцу з дрэва, атрымалася ксілагравюра ці ксілаграфія. Калі аснова метал, то разцовая гравюра ці афорт. Ну, толькі там трэба яшчэ кіслатой там праліць, ну, там, туды не палезем. Афорт. Офор, кислота по-французску, моцная вода. Можна намаляваць вобраз на кавалку вапняку, а пасля таксама пашаманіць хіміі і пераўтварыць гэты камень з малюнкам у матрыцу для стварэння літаграфіяў. Тут нават рэзаць нічога не трэба, ну а калі хочацца ўсё ж пакрэмзаць, але з дрэвам ці металам не хочацца замарочвацца, то можна ўзяць кавалак банальнага лінолеума. Матэрыял танны, рэзаць яго проста, а мастацкія адбіткі будуць называцца лінагравюра. Такую штуку, дарэчы, кожны з вас можа паспрабаваць. Галоўнае, не выразайце кавалак лінолеума з падлогі ў хаце, бо вашым бацькам гэта вельмі не спадабаецца. А навошта ўвогуле рабіць гравюры? Навошта вось гэта ўся матрыца, выразаю, там, кіслата? Навошта гэтыя складанасці? І гэта вельмі цікавы момант. Уявіце сабе, што аўтар стварыў твор, унікальны вобраз, кошт якога умоўны мільён. Мільён рублёў, даляраў, мільён смажанак, ці мільён вераб'ёў, неважна. Мільён умоўных адзінак. Калі гэты вобраз рэалізаваны фарбай на палатне, то ўвесь ягоны кошт сканцэнтраваны ў адным прадмеце – гэтым палатне. А калі аўтар рэалізаваў гэты вобраз у гравюры, то ён можа зрабіць шмат копіяў – 20, 50, 100, часам і 500. І тады агульны кошт вобраза, той самы мільён, апынецца падзеленым на колькасць гэтых копіяў. Не мільён, а ўмоўна 2000. Гэта, канешне, спрошчванне, але агульная ідэя такая – мастацтва атрымліваецца больш дэмакратычнае. Яго здольная набыць большая колькасць людзей, а не толькі некалькі багатых замоўшчыкаў, калекцыянераў ці музеяў. Гэтая даступнасць пашырае рынак твораў мастацтва і павялічвае вядомасць мастака. Так. Гэта яшчэ Альбрэхт Дюрер разумеў у 16 стагоддзі. І Рэмбрандт у 17-м актыўна рабіў фантастычныя гравюры, і Франсіска Гоя ў 19 стагоддзі стварыў свае знакамітыя серыі, напрыклад, «Капрычас». А ў 20 стагоддзі амаль усе знакамітыя мастакі з гравюрамі працавалі. Пікассо, Далі, Міро, канешне ж, Марк Шагал, куды ж без яго, ніводны эпізод без яго не будзе, і шмат хто яшчэ. Некалькі сотняў аркушаў Шагала, дарэчы, захоўваюцца ў калекцыі музея ягонага імя ў Віцебску. Вельмі раю наведаць і паглядзець, калі ёсць такая магчымасць. Но ў сучаснай гісторыі беларускага мастацтва ўвогуле неверагодная колькасць выбітных графікаў. Вось мае ўлюбёнейшыя, напрыклад, гэта Андрэй Ярашэвіч з ягонымі індыйскімі багінямі і Фёдор Шурмялёў з ягонымі героямі вось такімі амаль комікснымі. Крута, праўда? І спіс гэтых графікаў можна працягваць, а я нагадаю, даволі танныя творы. Падсумоўваючы, распавядаць пра матэрыялы і тэхнікі стварэння мастацтва я магу яшчэ доўга, а час ужо развітвацца, таму працягну іншым разам. А вы пакуль што напішыце ў каментарах, вы за жывапіс ці за графіку? І абавязкова падпісвайцеся на канал, бо наперадзе яшчэ шмат цікавостак са свету мастацтва. З вамі быў Мікіта Моніч. Пока-пока.